Антон Бялевіч. «Смерці Маланне». Да хаты, да самага ганку фашысты пад'ехалі ў танку. У сіняе, ціхае ранне. Ты, Корчык, Маланне? Маланне. А муж твой тутэйшы ляснік, бальшавік, звалокся ў басяцкі атрад? Пытаўся нямецкі салдат. Дзе муж мой? Не знаю, не знаю, яго я і ў лесе гукаю, яго я ўсюды пытаю, у блізкіх, далёкіх людзей. Не кажуць мне людзі, а дзе, чаму ён дадому не ідзе? Душою, душою не знаю, пад небам я вам прысягаю. Ад хаты, ад роднага ганку павезлі Маланню на танку. Да штаба, да сіняга логу у звон далі людзі трывогу. Выглядвалі людзі з акон, ішлі ўсё, ішлі на дарогу, на звон. У сіняе, ціхае ранне, сказалі салдаты Маланне: «Палі гэту свечку, ідзі, праз вёску дадому к сабе. Патухне, мы кулю дадзім, а дойдзеш, даруем табе». У сіняе, ціхае ранне, праз вёску ідзе Корчык Маланне, і свечку, як зорку, несе. Выходзілі з хаты ўсе. А можа, Бог дасць, данясе. Пранесці б за тую вунь горку, а там ужо родныя стрэхі, і ганак, і родны парог. Ну хіба ж чуць смех іхні горка, а можа, прычыны для смеху не будзе, дасць Бог. А вецер халодныя дрэчкі павеў на твар ёй, на свечку, і свечка міргае, міргае, Маланне той вецер глытае. Усіх жа ветроў не глынеш, ветрам няма мер, няма меж. Прашу я, прашу цябе, любы, злітуйся, злітуйся, шаптала, кусала падсохлыя губы і вецер глытала. Маланне сышла ўжо за горку, і свечка ў зацішку, як зорка, гарэла, мігцела прыгожа на двор узыходзе. О Божа, да ганку, да вокан несе, а ліпа лісты ёй трасе. І радасны клёкат бусла, уздыхнулі ўсе лёгка. Прыйшла. У сіняе, ціхае ранне тры кулі дагналі Маланню. Упала яна, папаўзла, і кроў аганёк заліла.